На тэлеканале «Беларусь-3» навіны культуры. Вітаю вас сёння, 24 красавіка, 80 гадоў таму нарадзіўся джазавы піяніст, кампазітар, педагог Аркадзь Эскін. Таксама віншуем з днём нараджэння ўдзельніка ансамбля песняры Александра Дзямешку. А яшчэ распавядзем, якія мерапрыемствы запланаваныя ў межах праекта «Гістарычныя сімвалы Брэста». Праанансуем лепшыя перадачы тэлеканала «Беларусь-3». Даведаемся, які старажытны інструмент ствараюць на фабрыцы ў Твярской вобласці. А напрыканцы сустрэнемся з Яўгенам Рагозіным, аўтарам унікальнай гукавай выставы, прымеркаванай да 33-й гадавіны чарнобыльскай трагедыі. Гэта і многае іншае ўжо зараз. Заўтра ў Гродзенскім абласным драмтэатры спектакль «Калі мы мёртвыя абуджаемся», прэм'ера якога адбылася ў мінулым месяцы. Ён створаны паводле п'есы з даволі мудрагелістым сюжэтам нарвежскага драматурга Хенрыка Ібсена. Аднак рэжысёр Саулюс Варнас і мастак-пастаноўшчык Таццяна Сакалоўская не абмежаваліся пераказам сюжэта, а працягнулі распачатае аўтарам даследавання метафізікі кахання. Спроба творчай групы паглыбіцца ў свет герояў Ібсена, перанесеных праз стагоддзя ў нашы дні. Цікавы вопыт не толькі для тэатра, але і для гледачоў, што прыйдуць на спектакль заўтра ўвечары. У Нацыянальным цэнтры сучаснага мастацтва зноў Я Мане, Я Шышкін, Я Малевіч. Праект дазваляе ўсім жадаючым стаць сапраўднымі мастакамі. Пазнаёмілася з творамі беларусаў і наш карэспандэнт Дар'я Валкавец. Больш 700 работ сабрала экспазіцыя «Я Мане, Я Шышкін, Я Малевіч». Выстава прафесіяналаў і аматараў жывапісу ў сталіцы ладзіцца трэці год. Пляцоўкай для твораў мастакоў стаў Нацыянальны цэнтр сучаснага мастацтва. Дарэчы, удзельнікамі выставы мог стаць кожны жадаючы незалежна ад узросту і ўзроўня майстэрства. Никто не уходит равнодушным. Зачастую мы приходим на выставочные проекты, и видим, что это что-то плохо, это что-то плохо. А здесь из-за вот этого, видимо, обилия работ мы перестаем видеть то, что плохо, и начинаем видеть то, что хорошо. И каждый находит то, что хорошо. Традыцыйна сярод прадстаўленых работ гледачы выбіраюць найлепшую шляхам галасавання. Мастак Андрэй Сімончык, як пераможца мінулага года ў межах экспазіцыі, ладзіць уласную выставу. Это выставка исполнения моей заветной мечты, которая вызревала годами. И я очень рад, что все-таки все это произошло, потому что я очень универсальный художник, у меня такая суровая уличная школа. В душе вынашивал тайные планы создания вот таких вот моих абстрактных концептуальных работ. Лідыруючымі жанрамі удзельнікаў сталі выявы жывёл, пейзажы і партрэты рознага кшталту. Гэта палатно амаль што парушыла адзінае абмежаванне ад арганізатараў выставы, каб работа пралазіла ў дзвярны праём. Па маштабах карціна амаль што перавышае чалавечы рост. Работа Ксеніі Сярогінай таксама здзіўляе не толькі памерамі, але і неонавай апрацоўкай. Для мастачкі вылучылі асобную залу з падыходзячымі па стылістыцы работамі іншых аўтараў. Мне захотелось сделать, чтобы искусство было интерактивным. Тем более с развитием соцсетей это очень актуально. Искусство, с которым можно будет взаимодействовать. Я надеюсь, что такое искусство сможет задержать людей в галерее немного подольше. Працуе выстава до 12 мая. У Бабруйску падчас работ у рачным порце адшукалі шлем канца 9-го, пачатку 11-го стагоддзя. Гэта унікальная для нашай краіны знаходка. Аналагі маюцца ў краіне, у знакамітай чорнай магіле, у Чарнігаве і ў Шаставіцы. Шлем добра захаваўся. Плануецца, што яго перададуць навукоўцам для даследаванняў. Абласная бібліятэка імя Горкага рэалізуе ў 2019 годзе праект «Гістарычныя сімвалы Брэста» да тысячагоддзя горада. Праект прадугледжвае серыю адкрытых публічных лекцый, прысвечаных асноўным культурным брэндам. У красавіку пра брэсцкую унію распавядзе кандыдат гістарычных навук Александр Свірыт. У маі на тэму брэсцкага міра выступіць доктар гістарычных навук Александр Вабішчэвіч. Завершыць цыкл у верасні лекцыя пра брэсцкую крэпасць доктара гістарычных навук прафесара Уладзіміра Здановіча. Царква Успення Прасвятой Багародзіцы ў Сары, Віцебскай вобласці, беларускі Тадж-Махал, які стаў рэквіемам
нясцерпнага смутку па незваротна страчанай любові. Першы прыклад цаглянай готыкі на тэрыторыі нашай краіны. Якія яшчэ таямніцы і факты скрывае гэты храм, даведаецеся з праграмы «Архітэктура Беларусі» заўтра ў 12 гадзін 5 хвілін на Беларусь-3. Забараняецца ўзводзіць новыя храмы, таму гаспадару якраз праекта ў Сар'і прыходзілася ісці на пэўныя хітрыкі. Ён выдае сваю будоўлю за стварэнне фамільнага склепа на могілках. Балазе гэта сапраўды было вельмі недалёка ад пахавання яго жонкі. У Віцебскім абласным краязнаўчым музеі разгарнулася выстава калекцыі 16-га трыенале медальернага мастацтва Латвіі. На выставе ў ратушы прадстаўлены 76 работ 24 аўтараў, вопытных майстроў і студэнтаў Латвійскай акадэміі мастацтваў. Першай натхняльніцай праекта стала скульптар і медальер Валянціна Заіле. У экспазіцыі можна ўбачыць яе памятныя медалі. Густаў Маллер, Ян Сібеліус. Мара Міцкевіча прадставіла арыгінальны аўтапартрэт, жаночы вобраз «Тая, што сядзіць». Святлана Савельева серыю «Эмацыянальны рэсурс» і іншыя творы. Заўтра ў Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў пастаноўка тэатра дакумента «Чалавек, што перайшоў раку». Спектакль распавядае пра жыццё і творчасць тэатральнага рэфарматара 20-го стагоддзя Всеволода Мейерхольда. Аўтар спектаклю і рэжысёр Ганна Суліма. Вершы мінскага паэта Рыгора Трэстмана вызначылі не толькі назву пастаноўкі, але і яе накірунак. Спектакль атрымаў шэраг узнагарод на міжнародных тэатральных фестывалях. Быў паказаны ў Маскве на 12-м сусветным кангрэсе Міжнароднай асацыяцыі універсітэцкіх тэатраў, а ў маі бягучага года будзе прадстаўлены на міжнародным тэатральным форуме ў Літве. 30 красавіка ў Гомельскім абласным драмтэатры адбудзецца прэм'ера трагіфарса ў дзвюх дзеях «Тот, іншыя і майор» паводле п'есы драматурга Іштвана Эркіня. Спектакль паставіў рэжысёр Якаў Натапаў. На сцэне разгорнецца дзеянне, што перанясе гледача ў далёкі 1943 год, калі ва ўсім свеце ідзе вайна, якая абмінула толькі маленькі венгерскі гарадок. Туды ў двухтыднёвы адпачынак і прыязджае спадар майор. Незвычайнае спалучэнне смешнага і сумнага, сур'ёзнага і не вельмі, плюс адметная ігра акцёраў нікога не пакінуць абыякавымі. У спектаклі задзейнічаны заслужаны артыст БССР Фёдор Іваноў, Алексей Бычкоў, Наталья Задорына і іншыя. Заўтра ў зале бібліятэкі імя Міцкевіча культурнага цэнтра касцёла святых Сымона і Алены тэатр аднаго акцёра «Зніч» пакажа моноспектакль «Пяюць начлежнікі». Ён створаны паводле шматлікіх аповедаў беларускага пісьменніка Змітрака Бядулі. Пастаноўку аздабляе музыка гуртоў «Стары Ольса», «Гуда» і «Палескія песні». Аўтар спектакля Галіна Дягілева, рэжысёр Тацяна Пацай. А зараз прапаную пацікавіцца, якімі падзеямі жыве замежжа. Гуслі, старажытны рускі музычны інструмент, вяртаюць сабе папулярнасць. А ўсё дзякуючы невялікай фабрыцы ў Твярской вобласці. Вось ужо 6 год, як майстры забяспечваюць гуслямі ўсю Расію і нават замежныя краіны. На працягу многіх стагоддзяў гуслі былі неад'емнай часткай рускай культуры. А зараз, дзякуючы майстэрні ў вёсцы Пушкіна Тверской вобласці, былая слава вяртаецца да іх. Начал изучать, откуда, зачем, для чего мы живем, какой смысл в жизни. И увлекся культурой, да, нашей. И, естественно, хотел сделать что-то своими руками. И что сделать такое древнее, да, которое связывает нас там с предками. В общем, Майстар вырашыў, што злучыцца з традыцыйнай рускай культурай лепш за ўсё дапамогуць гуслі. На іх ігралі тысячы гадоў таму, а можа і яшчэ раней. Ёсць некалькі разнавіднасцяў гусляў: шлемападобныя, крылападобныя і іншыя. у меня в руках это гусли крыловидные, они у нас так называются. Есть, например, инструмент лировидный, более древний. Они вообще встречались в слоях XI века, были найдены. Ну вот, примерно реконструкция инструментов с XI по XV век. У майстэрні працуе больш за 20 чалавек. За месяц яны ўручную робяць каля 200 інструментаў. Гуслі вырабляюць з алешыны, ясеня і кедра, інкрустуюць каштоўнымі пародамі дрэў. Услед за вытворчасцю ў сяле адкрылася і школа гусляроў. Зараз я наведваю больш за 20 чалавек, а яшчэ 100 навучэнцаў розных нацыянальнасцяў займаюцца праз інтэрнэт.
Заўтра ў мінску пройдзе гала-канцэрт 22-го тэлевізійнага фестывалю армейскай песні «Звязда», які ладзіцца штогод ва ўзброеных сілах Рэспублікі Беларусь. Сёлетні фестываль прымеркаваны да дня перамогі і 75-годдзя вызвалення нашай краіны ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Стала вядома, што найбуйнейшыя расійскія музеі з 2020 года распачнуць рэалізацыю ў нашай краіне сваіх выставачных праектаў. Першымі з іх стануць фестываль Эрмітажа ў Гомелі і буйная выстава Трацякоўскай галерэі ў Мінску. Апроч таго, у бягучым і наступным годзе з гастролямі ў Беларусь прыедуць расійскі нацыянальны маладзёжны сімфанічны аркестр, малы тэатр, дзіцячы музычны тэатр імя Сац, тэатр лялек імя Абразцова і іншыя калектывы. А хор турэцкага дасць у Мінску канцэрт да 75-годдзя вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. 28 красавіка на камернай сцэне Купалаўскага тэатра адбудзецца спектакль «Хрыстос прызямліўся ў гародні» паводле аднайменнага твора Владзіміра Караткевіча. Інсцэніроўка Алены Ганум у спектаклі занятыя студэнты Беларускай дзяржаўнай акадэміі мастацтваў майстэрня Вячаслава Паўлюця. Заўтра ў Нацыянальным гістарычным музеі ў межах выставы «Запрашэнне на баль» адбудзецца эксклюзіўная сустрэча з кандыдатам мастацтвазнаўства і гісторыкам моды Санкт-Петербурга Святланай Ваньковіч, якая з'яўляецца даўнейшнім сябрам і калегай Александра Васильева. Гэтая лекцыя дапоўніць візуальнае ўспрыманне прыватнай калекцыі бальных строяў прафесійнымі каментарыямі. Выстава абразоў «Час жыцця, час смерці» прадстаўляе ў Магілёве музей бялыніцкага Берулі. Выставачны праект створаны па выніках 10-х міжнародных майстар-класаў іканапісу, што праходзілі ў верасні 2018 года ў польскім Новіцы. У іх узялі ўдзел 40 майстроў з Польшчы, Украіны, Літвы і Сербіі. Тэма пленэра прапанавала адлюстраваць як чалавечую драму, так і перспектыву вечнага жыцця. У выніку ў склад праекта, які ўжо быў прадстаўлены на некалькіх выставачных пляцоўках Беларусі, увайшло каля 50 абразоў. Сёння і заўтра адразу ў дзвюх лакацыях музеі майстэрні Азгуры, музеі майстэрні Кавалерыдзе адкрываецца гукавая выстава беларускага саунд-артыста Яўгена Рагозіна, прымеркаваная да 33-й гадавіны Чарнобыльскай катастрофы. Мы сустрэліся з аўтарам, каб пагаварыць пра праект у прыватнасці і накірунак саунд-арт увогуле. Здравствуйте, Евгений. Ваше имя хорошо известно в таких творческих музыкальных кругах, но к профессии звукорежиссер принято относиться как к требующей исключительно технических навыков. Но знаю, что у вас есть своя философия в защиту творческого аспекта вашей деятельности. Свое видение техническое, не техническое, в первую очередь касается звукорежиссуры кино. И то, как растет звук в кино последние 50 лет, в смысле и технологически, и творчески, позволяет судить о том, что 50% тематики кинематографической, она приходится на звук. И кино — это аудиовизуальное произведение. И первое слово — аудио. Проект, который вы представляете в музее Заира Азгура под названием «33», это ваше размышление о трагедии Чернобыля, выраженное исключительно в звуковой форме. Это в чистом виде выставка, выставочный проект. Слово «выставочный» не подразумевает никаких визуальных рядов. Это стереотип. Существует понятие звукового искусства, саунд-арт. И в мире оно только начинает развиваться. На самом деле звук в современном искусстве — это такая вот горящая вещь, которая только-только начинает реализовываться на уровне всей планеты. Очень мало художников, занимающихся только звуком в современном искусстве. Очень мало выставочных проектов. И проект, который открывается 26 апреля в музее Заира Азгура, а 25 апреля в точно таком же музее-близнеце Ивана Кавалеридзе в Киеве. Это как раз все про звук. И все-таки как будет звучать выставка? Поскольку два музея — это скульптурные мастерские, даже думать и не хотелось о том, чтобы заполнять что-то визуально. Музеи настолько мощно наполнены Азгуром и Кавалеридзе, что есть возможность сфокусироваться только на звуке. Часть работ интерактивная. Начинает звучать только когда приходит человек. Часть работ звучит постоянно. То есть это полноценная, большая атмосферная вещь звуковая. Как правило, все просто считается, точно так же, как считается размещение картин, сколько между ними должно быть расстояние. Все это считается от того, сколько времени человек проводит перед картиной. Точно так же считается цикличность звука. Это будут стоять какие-то приборы, к которым я буду подходить, слышать картину и перемещаться к следующему. Да. Тут, кроме того, стены сами. Понимаете, скульптурный зал музея Заира Азгура — это довольно мощная по художественному высказыванию вещь.
что бы туда ни поставили. И звучать это в другом месте будет по-другому. У музея Ивана Кавалерицы беднее экспозиция, но тоже довольно мощные скульптуры и довольно мощная изначально постоянная музейная составляющая. Поэтому, естественно, что работает с пространством, с тем, что там уже есть, и если это переезжает в другое место, то да, работает с пространством. Да, я за скульптурой спрятался. Но очень масштабный проект, и это совершенно сознательно было сделано, поскольку если делать проект, которого никто, по сути дела, в этой стране не делал, в бетонном мешке, да, будет тяжелее достучаться до зрителя. Но проще сначала сделать со скульптурами, пусть они стоят, эти Ленин и Сталин и все прочие персонажи, а следующий шаг делать в пустоту, в чистое. В каждом звуковом полотне будет какой-то вот определенный сюжет? Сюжет все тот же. 33 года назад произошла авария на Чернобыльской АЭС. Но это скорее художественное высказывание, а не документалистика. То есть, конечно, есть цитаты из интервью людей, которые находились около или рядом, или руководили страной в то время. Но есть и абсолютно свободные музыкальные и шумовые высказывания. То есть это мое отношение к этому. Спасибо, Евгений, и с любопытством ждем выставки звука. На сёння гэта ўсё. Глядзіце навіны культуры не толькі на тэлеканале Беларусь-3, але і на нашым YouTube-канале. Разам з намі будзьце ў курсе самых значных падзей. Да сустрэчы!